Для тых, хто мяне не ведае, мяне завуць Воля. І ў 22-м годзе на пачатку мы з сям'ёй пераехалі ў Польшчу, з Мінска, з Беларусі. 2 гады мы жылі ў Гданьску, а потым, прыгледзеўшыся да Польшчы і польскай вёскі, зразумелі, што хочам будаваць сваё жыццё менавіта тут, у польскай вёсцы. І ў сваіх відэа я паказваю польскую вёску такой, якой бачым яе мы, беларусы. Таму што ўжо практычна год мы жывём у польскай вёсцы і ні разу не расчараваліся ў гэтым нашым рашэнні. Вітаю, шановне спадарства! Па-першае, хацела бы вам усім падзякаваць за тое, што мы разам, за тое, што вы глядзіце мои відэа, што для вас гэта цікава. І вось ужо неўзабаве нас будзе 1000. Вось, дзякую вам за падпіскі, за вашы лайкі, то бок падабайкі, за вашы каментары. Мне вельмі прыемна ўсё гэта чытаць, і мяне гэта вельмі матывуе здымаць для вас, рабіць гэтыя свае відэа. Вось. А сёння мы вось так сказать, семейно едем за нашей Аліўкай. Мы яе сёння хочам забраць з ліцэя. Вось, у гэтым відэа я падзялюся сваімі меркаваннямі, сваімі ўражаннямі за ўвесь той час, што мы знаходзімся ў Польшчы. Ёсць такія рэчы, якія нас і мяне у тым ліку вельмі здзівілі. Вось пра гэта я сёння вам раскажу. Вось, а каму гэта цікава, заставайцеся на канале, подписывайцеся, як заўсёды ставце падабайкі, ну і пішыце каментары. Яшчэ раз падкрэсліваю, вашы каментары, яны натуральна матывуюць мяне здымаць для вас гэтыя відэа. Таму дзякую яшчэ раз, што мы разам. Ну і каму цікава, паехалі разам. Яшчэ раз нагадаю, што мы жывём у Польшчы ўжо амаль 3 гады, а ў польскай вёсцы практычна год. І па-першае, тое, што мяне вельмі здзівіла, і тое, што мы наблюдаем уже тут, жывучы ў польскай вёсцы, гэта тое, што насамрэч польскае насельніцтва польскай вёскі, яно павялічваецца, у апошнія часы вельмі павялічваецца, і ўжо больш за 40% насельніцтва Польшчы гэта вяскоўцы. То бок, палякі імкнуцца з горада ў вёску, каб жыць менавіта на зямлі. Вельмі шмат строіцца дамоў, аседлаў, ці такіх пасёлкаў. І як я ўжо не раз сказала, мы жывём таксама ў адных з такіх аседлаў. Вось, горад гэта, канешне, добра. Мы ўсё сваё жыццё жылі у Беларусі, у вялікім горадзе. Але я хочу падкрэсліць, што ў Польшчы ёсць магчымасць выбіраць паміж жыццём у горадзе і ў вёсцы. І мы, менавіта наша сям'я, выбрала вёску. У вёсцы, тут у Польшчы, ёсць усё неабходнае для такога добрага, наладжанага жыцця, як у горадзе. Толькі ў вёсцы жыццё больш якаснае, таму што менавіта тут, у польскай вёсцы, ёсць усё неабходнае для сучаснага жыцця. І ў той жа час тут у вёсцы можна сабе нікуды не спяшацца, а проста як бы так цешыцца жыццём на прыродзе. І, дарэчы, падпісвайцеся на мой канал, каб глядзець мае відэа рэгулярна. І можа, хто ведае, хто-небудзь з вас таксама вырашыць пераехаць з горада ў вёску. Дарэчы, вы можаце напісаць мне ў Instagram, калі у вас ёсць якія-небудзь пытанні, і я абавязкова вам адкажу. Ці пішыце тут у каментарах. Мой Instagram, дарэчы, будзе ў апісанні каналу і к гэтаму відэа. Некаторыя падпісанты пішуць мне: «Окей, на вёсцы добра, а як тут з працай?» Ну, я адкажу так, што у вёсках польскіх ёсць, напрыклад, вось у нашай з дзесятак такіх невялікіх сучасных прадпрыемстваў ёсць. Гэта значыць, што тут ствараюцца працоўныя месцы ў вёсцы. І тут можна не толькі жыць, але і працаваць. Так што добра тут з працай у вёсцы. Калі хочаш працаваць у вёсцы, то можна знайти сабе працу. Галоўнае, каб было жаданне.
А яшчэ такі факт пра палякаў, і гэта мяне вельмі ўражвае, што яны вельмі рана пачынаюць сваю працу. Вось, напрыклад, я назіраю, што з нашага аседла аўтамабілі пачынаюць ад'язджаць дзесьці так ад 5 гадзіны раніцы, а можа і раней. Але затое з працы яны вяртаюцца вельмі рана, пачынаючы ад 2 гадзіны дня. Ну вось, так што вось такія справы. Сучасная Польша сёння можа пахваліцца смела сваімі файнымі дарогамі, то бок трасамі. То бок ідзе паступовае будаўніцтва польскіх трас. І можна смела сказаць, што Польша ў гэтым сэнсе ўжо дзесьці так на ўзроўні Германіі, можа нават канкурыраваць у гэтым сэнсе. Яшчэ факт такі, што вельмі развітае транспартнае забеспячэнне. Ну, як у горадзе гэта, само сабой, так і ў вёсцы. То бок з горада ў вёску і наадварот можна лёгка даехаць. Напрыклад, вось у вёсцы, дзе жывём мы жывём дзесьці так 20 кіламетраў ад горада, то аўтобусы ходзяць дзесьці так у часы пік, напрыклад, 3-4 разы на гадзіну. А так у сярэднім 2-3 аўтобуса. А што тычыцца грамадскага чыгуначнага транспарту, то наогул гэта асобная тэма для размовы. Ён тут вельмі развіты, вельмі такія сучасныя цягнікі, граматна састаўленыя расклады руху, ну, вельмі файна. Калі казаць пра транспарт, то яшчэ літаральна 2 слова. Ёсць такія вёскі, дзе, напрыклад, няма школы, ну, яны такія зусім невялікія, то ў такім выпадку гміна арганізоўвае транспарт, то бок аўтобусы перавозяць дзяцей да школы і ад школы дадому. Гэта вёска, але вось настроілі такія вось таксама тут аседла, вось у полі, можна сказаць. Вы вось пока паглядзіце тут на прыгожую польскую вёску, а я хачу вам расказаць аб адным маём уражанні, якое мяне вельмі кранае. Я чытаю каментары ад сваіх падпісчыкаў і хацела бы сказаць наконт мовы беларускай. Я на ёй, канешне, размаўляю тут у сваіх відэа. Вось, і разумею, што для палякаў яна таксама не чужая гэтая мова. І для мяне так прыемна чытаць вашы каментары, чытаць аб тым, што вы яе разумееце і разумееце без тлумачэній, што у многіх з вас карані ёсць, напрыклад, у Беларусі. І самае важнае, што палякі не абражаюць беларускую мову, а наадварот, як я кажу, яна ім зразумелая і не чужая. Мне вельмі прыемна. Насамрэч, дзякую вам за такія цёплыя каментары, дзякую вам за тое, што вы так это ўсё ўспрымаеце. Натуральна, жывучы тут у Польшчы, мы актыўна вывучаем і польскую мову, і культуру. І для нас гэта не так цяжка, бо нашы мовы вельмі схожыя. І, напрыклад, у сваім паўсядзённым жыцці мы, канешне, карыстаемся польскай мовай. Але, як я ўжо сказала, ў сваіх відэо я размаўляю выключна на беларускай мове, бо для мяне, як для чалавека, які знаходзіцца ў эміграцыі, гэта вельмі каштоўна. Яшчэ адно маё такое ўражанне ад палякаў, гэта тое, як яны адносяцца да хатніх жывёл. Я ўжо 100 раз об этом казала, ёсць відэа так на маём канале, але буду гаварыць і гаварыць і гаварыць аб гэтым. Тое ж, то як яны адносяцца да хатніх жывёл, мяне вельмі таксама кранае. Яны бяруць жывёл з прытулку. І нават я ведаю людзей, якія стаялі ў чэргах, каб забраць жывёлу. У Польшы гэта называецца адаптаваць. Вось, і яшчэ адно з маіх такіх моцных уражанняў, што тут у Польшы, і гэта я бачыла на ўласныя вочы, тут ёсць сабакі ў інвалідных калясках. То бок людзі выходжваюць такіх сабак і жывуць з імі да канца іх жыцця. І вось мяне гэта вельмі ўражвае.
Яшчэ адзін такі факт. У Польшчы ёсць магчымасць пералічыць 1,5% ад свайго падаходнага падатку на дабрачыннасць або розныя ініцыятывы. Гэта значыць, што пры запаўненні гадавой падатковай дэкларацыі ПІТ можна абраць арганізацыю і нават канкрэтнага чалавека, якому хочацца дапамагчы. Вось я, дарэчы, у прошлым годзе перавяла свае гэтыя 1,5% на прытулак для жывёл у Гданьску. І гэта тое самае хачу зрабіць і ў гэтым годзе. І вось гэта вельмі прыемна разумець, куды канкрэтна пойдуць твои грошы. І вось мяне тут празрыстасць яна вельмі уразіла. Напішыце ў каментарах, дарэчы, куды вы ў гэтым годзе збіраецеся адлічаць свае 1,5%. Яшчэ адно з такіх вялікіх маіх уражанняў гэта тое, што выдатна абсталяваныя веладарожкі. У нас побач з вёскай праходзіць такі веламаршрут. Дык вось гэтая дарожка, яна падсветлена ліхтарамі нават вечарам і ноччу. Самае галоўнае, што я хацела тут сказаць, што пераехаўшы ў Польшчу, было такое пачуццё, што мы як бы і не з'язджалі з Беларусі. То бок мы адразу адчулі сябе дома ва ўсіх сэнсах. І да гэтага часу гэты стан нас не пакідае. Таму што галоўнае тут гэта людзі, якія нас атачаюць. Мы адчуваем сябе з імі сваімі. Hello. Як się masz? Добре, ну і добре. Шаноўнае гаспадарства, дзякуй вам вялікі за тое, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Падзяліцеся ў каментарах сваімі ўражаннямі. Як вам Польша сёння? Таксама не забудзьцеся паставіць падабайку і падпісацца на канал. І да сустрэчы ў новых відэа. Пака-пака!